Нясвіж – гэта горад у Мінскай вобласці Беларусі, адміністрацыйны цэнтр Нясвіжскага раёна. Горад Нясвіж вельмі багаты на каштоўныя архітэктурныя помнікі і выбітныя славутасці. Але ў першую чаргу горад Нясвіж знакаміты дзякуючы таму, што менавіта тут размешчаны Нясвіжскі замак Радзівілаў, адна з найважнейшых і найкаштоўнейшых славутасцяў усёй Беларусі, якая ўключана ў спіс сусветнай спадчыны ЮНЕСКО. Гісторыя Нясвіжскага замка пачынаецца ў 1583 годзе. Менавіта ў гэтым годзе пачалося будаўніцтва новага мураванага замка на месцы драўлянага замка 1533 года пабудовы. Замак у горадзе Нясвіж узводзіўся ў якасці цэнтральнай рэзідэнцыі магнацкага роду Радзівілаў. У далейшым замак чакала вельмі бурная гісторыя і шматлікія перабудовы, рэканструкцыі і ўдасканаленні. У выніку ўсіх гэтых работ сярэднявечны феадальны замак ператварыўся ў выдатны палацава-паркавы ансамбль. У гісторыі замка ў горадзе Нясвіж маецца некалькі перыядаў росквіту і некалькі перыядаў заняпаду. Былі такія перыяды, калі калекцыі і сховішчы замка напаўняліся новымі каштоўнасцямі і творамі мастацтва. А былі і такія часы, калі ўсе гэтыя каштоўнасці масава з Нясвіжскага замка вывозіліся. Пры гэтым да 1939 года Нясвіжскі замак так ці інакш заставаўся ў валоданні роду Радзівілаў. У савецкі час у Нясвіжскім палацы размясціўся санаторый. Гэты санаторый быў ліквідаваны толькі ў 2001 годзе. На той момант палац ужо знаходзіўся ў аварыйным стане. Арыгінальныя планіроўкі і інтэр'еры былі амаль цалкам страчаныя. Тады ж, у 2001 годзе, была распачатая рэстаўрацыя Нясвіжскага палаца. У 2005 годзе, разам з размешчаным непадалёк фарным касцёлам, Нясвіжскі замак быў унесены ў спіс сусветнай спадчыны ЮНЕСКО. Рэстаўрацыя Нясвіжскага замка скончылася ў 2012 годзе. Рэстаўрацыя была выкананая на вельмі высокім узроўні, выдатна адноўлена вонкавае аблічча палаца і ўзрушаюча адноўленыя ўсе інтэр'еры. У наш час Нясвіжскі замак знаходзіцца ў выдатным стане. На сённяшні дзень на аснове архітэктурнага ансамбля Нясвіжскага замка створаны нацыянальны гісторыка-культурны музей-запаведнік Нясвіж. Дадзены музей дае турыстам і падарожнікам унікальную магчымасць азнаёміцца з багатай экспазіцыяй і ўзрушаючым унутраным убраннем палаца. Дарэчы, шпацыр па парку і агляд палаца звонку даступныя і без наведвання музея. Гэты музей з'яўляецца самым наведваемым музеем Беларусі. Нясвіжскі замак не пакідае турыстаў і падарожнікаў абыякавымі па многіх прычынах. Пералічым асноўныя. Па-першае, узрост замка налічвае значна больш 400 гадоў. Па-другое, Нясвіжскі замак мае вельмі вялікія памеры, надзвычайны і вельмі запамінальны знешні выгляд. Па-трэцяе, гэты замак на рэдкасць добра адноўлены. Па-чацвёртае, вакол Нясвіжскага замка вельмі прыгожа раскінуўся прасторны парк з буйнымі і жывапіснымі вадаёмамі. Нясвіжскі палацава-паркавы ансамбль – гэта турыстычны комплекс з выдатна развітой інфраструктурай. Тут маецца і некалькі рэстаранаў, і сувенірныя крамы, і прасторная паркоўка з аховай, і выдатная дзіцячая пляцоўка, і невялікія крамы з прадуктамі харчавання. Маецца таксама магчымасць пакатацца на конях альбо лодках. У палацава-паркавым комплексе ў горадзе Нясвіж праходзіць вельмі шмат розных культурна-гістарычных мерапрыемстваў. Нясвіжскі замак – гэта адзін з самых папулярных турыстычных аб'ектаў Беларусі і адзін з самых вядомых сімвалаў краіны. Сюды штогод прыязджаюць сотні тысяч беларускіх і замежных турыстаў і падарожнікаў. Праз горад Нясвіж праходзіць мноства экскурсійных маршрутаў.